Так, усім вітаначкі. Сёння мы пагуляем гадзінку ў радыолайт. Паглядзім яшчэ гісторыю, якую нам прыпаднесла гэта гульня пра мальчыка, мне здаецца, Эліота, так? Вось, тады не будзем доўга цягнуць. Так, давайце пачнем тады. Так, гук тут ёсць. Мне павінна быць чутна, можа гук трохі грамчэй зрабіць. Hello. Так, а што у нас тут па трансляцыі на ютубе ёсць? Пагналі. Так, і ў вушах трохі звук. Гук, так. На чым мы апошні раз тут застанавіліся ў нас? Мы знайшлі палатку, у якой кажуць, што ёсць якісь-то дадзеныя пра якісь эксперыменты, якія рабілі ў гэтым нацыянальным парку. Так, секрет. Вот так вот на бумагах, на паперах мы пішам секрет 13 лютага 1981 года, а у нас зараз, я нагадую, 1985 год. Мистер Джордж Лейк, специальный агент и сеньор-директор интеллектуальных программ Сью-30. Всем агентам, якія расположены для дапамогі з Operation Black River. Нагадываю, так. А чаму тут музыка як у Dave Dubs, или як гэта накольна завецца? After the collapse of Black River, the site was deemed unstable. Further exploration prohibited. Так, загадали, каб не працягваць даследаванне. Halted starting today all operation. Не зразумела, што гэта азначаюць. Мы можам так распавесці пра гэтыя дадзеныя. Гэта другія ўжо дадзеныя. Я ўзяў гэту запіску. Так, ну They так. left behind a clipboard. Looks like one of the first reports. Anything interesting in there? They took some measurements. Radiation. There's a mention of a light. A light? Yeah, looks like they were trying to contain something, not just survey it. Jesus, Ethan, what were they digging up out there? Так, якая-то таямнічая халера тут адбываецца. Штосьці тут вайсковыя яны тут даследавалі і прыпынілі гэтае даследаванне. А чаму вось гэты тент не знайшлі раней, незразумела. Нават што рэпорт быў у 1981 годзе, можа тут якаясь стычка з часам. А які бок мне тады ісці? Так, яны гулялі тут у гэтыя карцішкі. Чамусьці ведро тут закапаны. Некуды ісці, я ўжо запамятаю, адкуды я прыйшоў. Тут ёсць бушыс. Мне здаецца, калі мы тут пра бушыс не прарубілі. Так, што гэта таке? Мне напамінае, якісь-то быў гэты серыял пра сосны. Мне здаецца, нямецкі ці дацкі. Таксама там была пячора, і можна было у часе апынуцца ў 3 месцах. Report cave There's a cave entrance. opening here. I think I hear a faint noise from inside. Cave opening? I wouldn't go there, Ethan. You think whatever the feds were investigating could be in here? Just be careful.
Так, мы, может, ліхтарик возьмем. Cave Entrance. Так, на свой ризик мы можем туди пройти. На свой жах. Так, почекайте, тут надо прибрать. Так, а як тут? У нас есть сякера, нам тут не будзе не жахліва зусім. Може поднимешься? Так, чую пацукоў. Так, що гэта? Можа гэта лятучыя мышы? О. Вон аднесці шлях, а потым будзе лягчэй. Нагадываю, што мы сустракаліся з гэтым рэйнджерам Харві, які з'ехаў з глузду і казаў нам пра якісь-то кругі, што яны яго ўжо забралі, гэтага мальчыка, хлопчыка Элета. А мы ітаны, якія працуем паліцейскім гэтым. Шо, ўсё? Не. Тут дзесьці быў яшчэ боку правы ці ўлева ісці. Кто-то шепче. What the fuck? What the hell. Якісь тавочки былі чырвоныя, глядзелі на нас. Што гэта? Гэта якісь-то скал. Чаго? Ну, от не зразумела, што гэта за тотем. Fucking totem? What? Made out of thin sticks, held together by a couple of ropes. Centerpiece is a skull. Looks like a snake, judging by the teeth. Snake cult. This shit is starting to get fucking crazy. Ну, вядома, што гэта ўсё якісь-то проделки сатаны. Проробки, так. А што, пачакайце, калі вярнуцца і пайсці ў другі бок? Потому што было два гэтых шляхі, ці налева, ці направа. Мне цікава, што калі пайсці у адваротны, павінна быць па левел дизайну ці в тупік, ці яны павінны злучацца, так? Може, а я не пройшов з гэтага закуточка? Ну я пройшов з гэтага закуточка. Якимсь-то чынам яно там робіць гэтую петлю. Потому что ні халера не видно і не бачна, і таким чынам, што нам цяжка у гэтай прасторы бадзяцца. Ну вось, гэтыя два месца налева-направа. Я, может, не прайшоў налева. Ён выходзіць. Не разумею, як гэта працуе. Добра, тады ідзем направа і ідзем яшчэ раз. Так. Я заблукаў. Уже не аднолькавы. Навошта туды пайшоў тады?
Так, ну тут ми побачили тотем, а зараз куди? Зараз тоді далей. Є ще тотем змії. Подивимося. Так, тут якесь-то зачиненное место. Сякера не бярэ. Навошта тады гэта сякера, только гэтыя бушасы кусты. Сякеры, не? Я знайшоў компас, але я не рапартаваў, што у меня есть компас, так? Можна трохи себе зрабіць brightness, бо я нічого тут не бачу. Мне здається, яна навіть не преаплавилась. Розводу ісці? Виглядає, що ні. Так, яка таємнича тут реч? I found something here. Some kind of inscription. What does it say? Led by the will of the Ouroboros. And a name. Overseer Victor Thorne. Victor Thorne? Yeah. Ring any bells? Not that I know of. Looks like he wasn't just some believer. He was the one running it. Well, at least we've got a name now. Не зрозуміло, хто кричить шепче, но ми пам'ятаємо, що ми бачили гэту адзнаку змяі. Змяі. Що бокін. А што гэта? Чаму я сюди прийшов? Зараз пойду у адваротны бок, меня скрадуць. Нават адшыўку не далі. Так. Хтосьці запаліў таксама свечы. Добра, тады ідзем у адваротны бок, а мапы там толькі... Так, можа тут все ж таки інвентар. Ёсць у нас компас, ключ якийсь-то, Харвіс, Каркі, Гейткей, Кабін Кей, Вудпленк, Болкаттер. О, так у нас ёсць Болкаттер, мы можем пройсці там за куточек. Як тут выкарыстоўваць? Як? Як ж тут незручна зроблена? Топор, флешлайт, put away. У нас есть болт-каттер, можно поспробовать проскусить. Як гэта працуе? Як мне прымяніць болт-каттер?
Что топор ёсць, я разумею, а дзе? Не паглядзець на гэта, нічога няма. Гульня, ты шо? Ну ось жа добрае месца, каб болкаперам рабіць. Не, не трэба бадзяцца. Так, то штосьці яшчэ ёсць. It's a full-on ritual site. There's bones, candles, everything. Грибочки You can't сидять. fucking believe it. Man. Fuck. Yeah, they must have done all kinds of rituals down here. And some of these candles are lit. You think someone's been there recently? Maybe. Ён кажа, што можа быць хтосьці тут быў раней, таму што тут... А чаму maybe, если калі тут бачыш, што тут хтосьці кэндалы запаліваў? Ты што? Глузду з'ехаў, ці што? Я не разумею. Так, інспект. Што мы можам тут заінспектыраваць? От, відаў? Як гэта робіцца? The serpent whispers beneath the noise. Only those who listen will move forward. Hope you didn't just lose your mind. I found something in the cave. The fuck? That mean anything to you? The whispers part, maybe. There's static in here, almost like the signal's off somehow. Let me know if you figure out what that means. I'm looking into the Ouroboros thing. Яшчэ раз. Доктрина. The serpent whisper beneath the noise. Only those who listen will move forward. Serpent whispers beneath the noise. О, гэта... Так, гэта якісь-то тут. Уже праз радио. You figure out anything about the symbol yet? Not really. I got an idea. The radio's picked up some weird shit before, right? Only those who listen will move forward. По ушах бьет. Я ж вот тебя накрутил что-то. Так, это частота. Частота парку. Echo Beach Serpent Leaves us Truth Wait Remember us Beach Echo Should I remember you? We Meet till hurt. Echo Beach Come Higher dimension Access possible Access possible Higher dimension? How do I get there? silly. Approach. Bad Police Turn back. It is out There. Waiting Waiting For you. Me? What's waiting? Beach Echo connects. Ну нічого халер не зразумела, што адбываецца тут. Beach Echo. Beach Echo гэта што сабою гэта падразумевае.
Пункт висадки. Зрозуміло, але ж дивитися на I just містер. used the radio down here. Some kind of voice came through. It was distorted, fractured. What'd it say? Так, ну він казав, що Ехо Біч или High Dimension. Ехо Біч. Knew I was there. Said things. Mentioned like a beach. Called it Echo Beach. And some kind of a gate opened here when I tuned the frequency. Alright, let's try to stay grounded here. This isn't just random static. It talked to me. Okay, let me know immediately if that voice shows up again. And don't touch anything else that talks back. I found something. Looks like a makeshift lift. Wooden frame, ropes, pulleys. В яку дупу Looks ти like лезеш? amateur work, but sturdy enough. Ітан. The cultists must have built that shit. That's insane. Я б туди не спускаўся, навошта тут кудысьці лезці, калі ты не ведаеш, куды ты ідзеш. А потым як ты будзеш аб дапамогі крычаць і гэтак далей, што гэта? А гэта выхад з пячоры. А з якога боку мы выйшлі, так? Так, цвяточки. Што тут? Якийсь каменчик. I'm in the middle of a stone circle. What? It looks like I can insert something into the stone here. What do you mean insert something? How do you insert something into a stone? Pretty easily. It looks like there's a shape. You got anything? I've got Elliot's compass. Looks like it could fit in. Give it a shot. А чаму ты вырашыў, што гэта Эліта компас? What the fuck? What are you? Так. The symbol's here again. What does that mean? Так, ідзе якаясь тварына пачвара, я не ведаю, хто гэта. А і што мне рабіць? Чаму я так медленно іду? Меня зараз ён поймае? Я за дрэўцем. I can't flip the axe up. Гэта тебе не звязло. Так треба, може, компас ісці. Тут бойка нават ёсць, ты шо? Ці гэта быў заскрыптаваны івент? А, не заскрыптаваны івент. А як тут мне тады з ним змагацца? А що в мене ёсць? Fuck! What are you? The symbol's here again. What does that mean? Який символ? Ну, я не могу выйти с этого, с серкала. I can't put the axe up. Може по кругу бегать? Ну только радио есть. Не розумію, що робити.
Сегодня в белом танце кружимся. А мабуть, мы с тобой посябруемся. Я, может, ти кажеш, що бачу такі символи, що ти маєш на увазі. Тут є... The fuck? What are you? The symbol's here again. What does that mean? Я не розумію. Що робити? Сімвол, гэта сімвол таго, што цыклічнасць гэтага часу, так? Во. North? North? South. Echo. Beach. Holy shit! What just happened? Defeat your first enemy. Гэта дакладна чоловая гульня. Ну, даецца, що так. Вітаночки до кома. Що, я не змінив назву? Змінив. Ці ти маєш на увазі, що тут якісь там монстри ходять за тобою і хочуть твою дупку. Hey, you hear me? I'd appreciate your help here. What I've seen is just fucked up. Hey, you gotta be kidding me. Don't tell me Oh, the то battery's есть dead. God damn it with these. Почекай, тоді chill stream. Ну, мені здається, у нас засюди chill stream. Things. Where do I charge this now? Так, charge your walkie-talkie. А як я гэта зраблю? Так я забраў гэты компас. Адзін мы можем зачаржыць нашы walkie-talkie. Батарея dead. Вядома. What's a metal door like this doing in the middle of the woods? Хто яго ведае, хто гэта пабудаваў і якімся чынам усё гэта ад нашых вачэй было схавана. Так, а можна я верну себе? Ну, тады ім не трэба нават выбіраць гэтыя нашы рэчы, каб штосьці тут здзейсніць з дапамогай тых рэчаў, якія мы знайшлі, так? Што, бадзяемся далей? Рака Рачушска. Ну гэта той мост. Мы выйшлі з другого боку тут по левел дизайну. Зараз можем пабудаваць себе тропу далей, так? Мне здаецца, што нават ужо ноч уже сыходзіць. Гранд Блэквуд. Так мы выйшлі назад. А где кэбин? Памятаю, тут здесь был кэбин. Будем тогда идти за птушками. За крумкачами. Так, кто есть кричал? Мне до этого был медведь. Ще трохи я навіть запомню.
Что это? Great. My shoes are soaking wet. Ну... Боты не життё. Та і знову що за Long Dark на мінімалках. Вітаю, дід Максим. Так. Это у нас якась адвенчура трилер під назвою Radio Light. Тут якась халера відбулася у національному парку, з них хлопчик, а з їм якісь таємні речі відбуваються на гэтым месцы гэтага парку, рэйнджеры сходзяць з глузду і гэта далей, а мы тут як гэтыя паліцаі, паліцмены прыйшлі і расследуем гэтае месца. Нават цямно, незразумела, куды тут ісці. Як в сапраўдным лесе. А яшчэ тут дзесьці бадзёраецца мядзведзь. Нужно сюды. Я не памятаю гэтага месца. Але мне патрэбна прайсці да Ranger Cabin у правы бок. А дзе тады? Трэба спусціцца, можа. В общем, мы тут бадзяемся па лесе. Падаецца, ліхтар больш перашкаджае. Слушная заўвага. Ranger Cabin. Як прайсці пра Ranger Granite, Blackwood. Так а дзе? Ну я памятаю гэта дрэва. Я не памятаю дзе... А, вось тут можа. А не, мы прайшлі толькі што зноў до гэтага, до моста. О, так. Успамінаем гэтага наше школьнае арыентыраванне на местнасці. З якога боку расце мох, дзе знайсці мурашнік. Ranger Cabin, туды. Што яшчэ ёсць? Sintel's Lookout. Может, все-таки Sintel's Lookout пройти першим? Ну, пойдемте еще раз пробежимся. Пригожее ночное небо. Крумкачи. Гэта 1985 год, там у нас ні смартфона, нічого нема, ні Google Maps. І ми навіть не розуміємо, куди тут треба проходити, але я пам'ятаю, що ми проходили праз раку. Може тут є закуточок? Але ж тут кончатковий, так? Припинок. А, ну по левел дизайну мы тут спрыгали вниз. Там заблоковано. Будем з одноворотного боку идти. А там что? Гуля настолько суровая, что тут мы вырубаем кусты за помощью секеры.
Я не памятаю гэтага шляху. Нават калі кусты выраслі, тады яны нам якімсь-то чынам перашкаджалі, каб мы выйшлі назад. Ах вы тут. Смярдючыя кусты гэта. Гэта мы знайшлі новую гульню на агрэсію, так. А, ну вось, гэта кэбін, гэта месца, не? Так, тут мы былі ўжо, і можа мы знойдзем гэтыя. Штосьці нам дапаможа аднавіць нашу батарэю, не? А тут нічога і нема. Ну вот шкло не б'ецца. А, батарея D. Так а дзе мне яго взяць? Киев цікавы ўжо. Так у нас ёсць мапа. Чарчі, вокі-токі. А, на мапу нават Карнгол яшчэ адмалёўваецца. Місці Трэйл мы прайшлі праз рэку. Адкуль... А, тут нават красная кропкай памячаецца. Нічога сабе, гэта я заўважыў зараз. Мы пройдзем зараз праз раку, і там у нас яшчэ гэты наверсе будзе месца, дзе можна пабадзяцца на прыпынку. Добра, всё, я зразумеў. Бачыце, тут нават мапа інтэрактыўная, я такі не даведаўся так. Яшчэ тут можна паглядзець? А, ну вось красная кнопка, гэта мы. Файна. Зараз мы кудысь ідзем. Навокал, добра. У абыход. Можна гэта... Зараз мы туды паглядзім усе месца, дзе мы не прайшлі. Так, это якийсь тут закуточок. Так. Перайсці праз раку патрэбна нам. А потым... Тут, калі ў левы бок... Калі ў левы бок глядзець, тады мы можам знайсці якийсь-то Сэнтик Лукаут. Может, Лукаут это такая вершина, типа, где мы можем подглядеть штосьці, так? Ну вось, мы павінны яе толькі зараз сустрэць, паглядзець. Вот это лукап, так? Завецца. Ну лес як лес. Тады ідзем да наступнага так месца, там яшчэ можна ўправа прайсці было. Куточек, так. Хуткі спуск. Не працуе. Так, мы сышлі. Можем ці ўправа прайсці, ці далей улева. Рэнджер кэбін, здаецца, нам патрэбен, які мы шукалі, но то быў не рэнджер кэбін, тут быў кемпінг плейс. Во. Як добра з мапай. Так, тут якісь дрэва перашкаджае нам прайсці.
Нават сякера не дапамагае, так? Не можна прайсці. А тут мы знайшлі была кроў, не тут? На камяні. Во, тут быў... Всё, я ўсё вспомнил. Тут была кроў на камяні. А далей тады што там? Што за месца? І вось гэта рейнджер кэбін, так? І зараз зноў хтось не зачыніў. Ну гэта я тут бадзяўся. Вядома, 91. А як тут? Вось тут ёсць. А мы не можам батарею зняць? Батарея dead. Так, где логика? Charge your walkie-talkie. Charge your walkie-talkie. Ну, возьми ты батарею с этого. Добра, калі мы тут уже былі, мне здаецца, што это так не працуе, но трэба ісці далей па сюжэце, далей па мапе ісці. Далей па мапе гэта вярнуцца там, дзе гэта расшляхоўе, і пайсці наперад. Вось такая гульня. Мы уже, мне здаецца, трэці дзень па гадзіне гуляем. Падзяемся па лесе. Шукаем таямнічыя, як Малдер і Скаллі, гэтыя ўсе, як у X-файлах, таямнічыя рэчы, загадкі. Так, тут якісь-то бугор, які мы не здолеем абысці. Ну вось. І мы тады вярнуліся па гэтаму нашаму масту. Ды навошта гэтыя балкі былі? Ды ідзем далей. Так, музяка пайшла, можа гэта добры знак, што мы ўсё робім так, як трэба. Мы можам прайсці... Ці ўправа прайсці? Ну, музыка кажа нам, што там сюда не трэба ісці. Ну вось мы выйшлі з гэтага месца, калі бадзяліся з тут маленькім босам, з якой-то пачварай лясной. Куды вяртаемся вось сюды, мы яшчэ не былі. Дзе ў гэтым месцы электрычнасць і як мы гэты walkie-talkie пад... Гукі такія, що здаецца, што за тобой хтосьці бяжыць. Так, Blackwood Camp. Стракае нас медведятка. Не націскаецца, так? Што тут мы можам знайсці? Кирпич. Звычайны кирпич, чырвоны. Навошта яго паклалі, тут невядома. Welcome. Сотовая сувязь. Welcome. Welcome to Blackwood, reach Blackwood Camp. Так, ну гэта мы малайцы. Тут ёсць электрычнасць. Зараз, можа, мы здолеем падчарджыць наш гэты офіс. Так. Дзе зараднік?
Радник есть? Ну, придется текст читать. Camp fees. Fees гэта што? Гэта зборы, так? Грашовыя. Camping і lodge fees, camping tent site. Ну гэта прескурант прайс-ліст. Так, 4 персоны, 6 баксов за ночь, так это танно, мне здаецца. Additional 10, 2 бакса ноч, group site, калі 10 плюс чалавек, тады 20. Так это в 85-м годзе, можа, гэта і дорага было. Firewood Bundle 1, 50, Map Replacement, замена мапы 0.25, Lodging Private Room Luxury, Classic ёсць і Lodge Kitchen Access. Information пілі Lodge Reception. Ну, тут я зразумела. Мы зараз дзе? Мы зараз прайшлі вось тут, і вось гэты Backwood Camp, так? Тут шмат якіх-то будынкаў. Што далей? Welcome to Backwood Camp. Rules and reminders. Так, quiet hours з 9:30 вечора до ранку 6. Што тут цікавага пішуць? Так, вода яна бяспечная, так, до питья. Якая помечена с синей изолентой. Surball first. Stay away from Fench Market areas just past Granite Ridge Trail. Так, past Granite Ridge Trail. Это где? Past Granite Ridge Trail. Misty Trail я бачу. Ridge Trail я не бачу. Где ён? Вот гранит. Може это гэта далей туды? Фостер Квори. Зразумела. Пуль што не разумела, што тут яшчэ нам кажуць. Stay on the market trails, carry out what you carry in, do not start campfires outside designated areas. Ну, тут зразумела, што тут пра трейлы нам распавядаюць. Тут ёсць ключики. А дзе чарджер? О, medical kit. Жавем. Так, якаясь тут фото. Ой, хто так робіць гэтыя ўсе? Гэта якаясь рака. CD. Запальничка. Запалки. О, запалки знайшлі. Можна нават іх А можна яшчэ штосьці ўзяць? Калі б я не паглядзеў, тады я б запалку не нашоў. Не знайшоў. Футбэк. Штосьці яшчэ можна было ўзяць ці не? Ну, гэта што не? Гэта што? Зразумела, чаму там эта белая кропка з'яўляецца. Так. Так, меня двери тут прибило трохи. Святло есть, а чарджера для нашего волки-токи нема. Да, давайте шукать, может у других месцах есть. Тут зачинено, так возьми там. Отбивка, конечно, тут моцная по мозгах бье. О, мы взяли изоленту, так.
Падаюся, што гэта не капірайтная гэтая музыка. Так, чамусьці тут дрэўца другога колеру. Вот ось у тым будынку павінна быць чарджер. Where Okay. is everyone? Crime scene do not enter by order of the chief investigator. Crime scene гэта тут подзінік гэты Итан Эллиот, так? Хлопчик. Яшчэ тейп. Ну, так мы можем шмат тейпу взять. О, мы можем маем магчымасць запальваць. Маршмеллоу стик. О, давайте по... Поедим. Гэта может адсыль да Outer Wilds. Стоп ростинг. Не, яшчэ он гатуецца. Хахары можа, не? А если ты будешь ці не? Ці яшчэ не гатова? Не разумела, навошта он туды ж смажыць, калі там ужо чорная корка. Ці я не ведаю, як маршмеллоу гэтую паліць. Всё, не? Так, а тут будзе анімацыя, мы будем гэта ўсё смачна заплятаць за обе шчакі, ці не? Ну всё, мне здаецца, больше не гарыць. Вот што гэта было рабіць. Scouts spent the evening here just before Elliot went missing. Зразумела, так, They яшчэ. roasted marshmallows and sang songs before going to sleep. Тут поўны investigation. Але ж у нас наша першапачатковае заданне гэта знайсці чарджер. I gotta say, sometimes the strangest things happen in the most ordinary places. And that brings me to the next part of the show. Weird stuff people believe. Tonight, we're talking about the best conspiracies. Now, I know some of y'all out there are nodding along like you know exactly what I'm talking about. Some folks think Ashwood Creek sits on top of a magnetic anomaly. You know, one of those weird places where compasses spin out of control and radios get all messed up. Now that sounds fun until you realize, well, you can't find your own way home. Others say it's something much more ominous. They talk about shadows in the woods, or even light dancing in the sky late at night. But hey, we all know that's just rangers playing with their flashlights after a few too many. But in all seriousness, if there was something out there, some hidden power buried beneath the hills, well, we wouldn't know, would we? We'd just keep going about our lives, thinking everything's fine, until one day something does happen. Well, folks, that's all the time we've got. Remember, as much as we like to poke fun at the strange and unusual, the real world can be just as unsettling. Keep your eyes and ears open, especially with little Elliot still missing. Every little detail helps. So until next time, keep your radios tuned right here to Ashwood Talks. And remember, if you hear whispering out there in the woods tonight, well, maybe it's just the wind. Until it's not. Так, ну праз гэты лор гэтай перадачы нам падаграваюць всякія жахі. Дзе чарджер? Так, што у нас тут яшчэ было? Тут quantity, гэта всякія тут фото. Што гэта? Тут яшчэ вось можна ўзяць. Мы бярэм всякія прылады сябе. Могуць нам спатрэбіцца, але гэта це ж не выжывач, а адвенчура, яшчэ тейп, так, крыт.
Blackwood Camp Visitor Logbook. Previous page. Honk. Нічого не бачу. Camp temporary closed due to active investigation. Group arrived late. А коли гэта было? Jake, no group, no permit. Тут нічого нема цікавого, не пишуть. Тут що записували. О, walkie-talkie charger is available for anyone taking part in the search for Elliot Laird, cabin номер 3. For more information, find Fred Kirkley, groundskeeper. Так, ну, нам треба тоді в гэтий будинок з номером 3, каб чарджер гэтий walkie-talkie знайти, каб нашим Still full. Didn't stick around for a refill. з нашим гэтым партнером порозмовлять. Let's meet after the dinner. I've been to this camp so many times, but this time something right. Don't tell the others yet, Luke. Люк, ён себе поводить як-то не звичайно, так? Это той рейнджер, за яким ми нас послали. Food's half eaten. They must have left in a hurry. Ну, так дакладна, што калі мы ідзем па гэтым всем месцам па What the hell пячор. was that sound? Yeah. Халера б яго бяры, я зараз трохі перапужаўся, што гэта за саунд, што не чакаў, што на штосьці. What the hell? Some kind of electrical problem? Ну всё, пайшоў гэты трылер. Толькі я трохі да гэтага ўсяго звык, як тут на цябе всё пайшло па аднаму месцу, так. Зачынена. Таксама зачынена. І тут зачынена. Так, хтосьці пёрнуў. Гэта не я. Будзе тут якийсь скрэм? Ну, может, штосьці дзесьці не знайшоў? А, можа прайсці праз гэту дзвер. Electricity outage можа знайсці дзесьці генератор, можа ёсць. Звычайна тут павінен быць штосьці. Campfire, яны жглі цэлы лес, мне здаецца, тут рым. Still hot. Канешне. Still hot, так. Паглядзім на гэты краявід. Бачите, як прыгожа тут. Такой місці, фогі. Две лодки тут. У меня уже гэты флайерс, так у меня уже не гэты две пары. Так, то есть зноў гучна адбылося, але ж гэта у нас уже на твіче. Так, на рейдинг. Всім вітаночки. Як ваші справи? Мне здаецца, уже даволі позна. Чым вы займаліся, малявалі, мне здаецца, сёння. А мы гуляем у Radio Light, робім investigation. Вітаю, дзякую за хорроры. Да нема за што, калега, да рады скаратаць ваши The cable's cut. вечарочки. Так. Fast Generation Cable, хто-то нам кейбл скусіў, але я нават не бачу, дзе ён. З гэтага боку. Дома малявалі пашу, як не ведаю хто. Малявалі, размаўлялі. Ну, цудоўны вечар. Цудоўны... Who goes there? Easy there. Are you armed? You bet I am. Get out of here, you slimy little thief. I'm Officer Collins, Ashwood Creek Police. Hold on. You're a cop? Sorry about that, mister.
Name's Fred. I work here. Ah, no, Receptionist, groundkeeper, you name читали. it. Was asleep in the back when the power went out. Thought I'd check what was going on. Hey, Fred, someone's cut your wire. You've had a lot of thieves around here? Oh, yes. Thieves, hooligans. That's why I came here. You're not even armed, are you? Nah, most scumbags just need to be threatened with a gun. And then my charisma does the rest. Thank you for patching the cable. Are you looking for the boy too? Like the fellows in the search group? I'm looking for them. Where are they? They were just here. I helped serve dinner even, but something spooked them. They cleared out in a hurry. What spooked them? Beats me. Just woke up, power's out, and now you're here. Look, it's cold out. Why don't we sit down inside? I'll make us some tea. You look like you've had a rough night. Гэта першы чалавек, якога мы ў гэтай гульні пабачылі. І ён нават якісь-то... Звычайна мы чыталі пра гэтага граундкіпера, які тут вадзяецца. Але ён так файна выглядае. Ну, я не чакаў, што тут будзе настолькі па-мульцяшнаму выглядаць персы. Але ж... Што адбылася, то адбылася. Here's the tea. Hope you don't mind it strong. Можа, ён нас хоча атруціць... So, what brings you out here this late? Something to do with the boy, huh? Something like that. What about you? Why are you still here? Someone's got to keep the lights on, eh? Plus, this place doesn't run itself. Especially with the search party coming and going. They need a fellow down here they can count on. Can I ask you a couple of questions, Mr. Kirkley. But call me Fred. And ask whatever. Так, давайте яго спытаем на конт... Мне здаецца, што мы ўсё можам спытаць, так? Elliot disappears. Як знік гэты хлопчык? There was a scout camping trip 3 days ago, where the boy went missing. Oh, yes. Terrible. Do you know anything about it? Well, the camp's been around forever. Kids have been pitching tents and learning how to tie knots out there since before I even moved here. Так, скаут-лідер гэта быў Харві дакладна, але мы спытаем, I хто heard гэта. Luke Jenkins, the scout leader, is part of the search party. That's right. He's a good guy, Luke. Пані Real Люк. dedicated. The kids love him. He's the kind of guy who doesn't miss a thing, you know? You ever meet with Harvey Waters? Oh, sure. The Rangers and the Scouts cross paths all the time. Makes sense, right? Rangers keep an eye on the park, and the Scouts are always out hiking, camping, poking around. Harvey was friendly enough with them. What does that mean? Well, you know, basic stuff. Trail safety, teaching the kids to identify poison oak from regular shrubs, that kind of thing. Wasn't close to them as Luke was, but I do remember seeing him and Elliot talking a few times. But Elliot seemed to like him, almost look up to him. Так, чаму Эліот за ім глядзеў, так? І о чым яны About размаўлялі? what? I couldn't say for sure. Just caught a couple of conversations between them here and there. Might have been nothing. Harvey's the kind of guy who keeps himself to himself. But isn't that kind of odd, officer? What? Elliot disappears, and then not long after, Harvey's gone too. You tell me if that's a coincidence. Да, яны адзін за аднім пайшлі і з глузду з'ехалі, так. Search Party і культ. Мы знайшлі ў пячорах якісь-то культ са змяёй, якая сябе паглынае. Это, мне здаецца, быў якісь-то, нават ёсць гэты тэрмін, калі змяя сябе паглынае, навуковы, не? На культ. Так, што ён распавядзе? You've been working here a while, haven't you? You must know the park pretty well. Oh yeah, coming on 30 years now. But some folks say the park's got a weird history. You know, small town,
Lots of gossip, little proof. What kind of gossip are we talking? Oh, the usual. People claim they've seen lights in the woods, heard voices. There's even talk of that old cult from the 70s. Oro something? Ouroboros. Yeah, that's it. Creepy stuff. But probably just stories to scare the kids. What about the search party? You said they were just here. Notice anything unusual? Well, they've been in and out a lot, mostly at night. Seems stressed. I don't blame them, considering the kid's still missing. But Luke, the scout leader, he has not been acting right. I'll tell you. Kept pacing outside, muttering. I saw him exchange a few words with Harvey yesterday, but it felt off entirely. Did he say anything to you? No, not to me. Then the group left in a hurry. Haven't seen them since. Thanks for answering my questions, Fred. Oh, absolutely. Wasn't much, I'm afraid. If you're heading back out there, be careful. The woods can play tricks on you at night. Thanks for the tea. I'll keep that in mind. Ну, нам распавёў, што яны там гутарылі з Люкам і Харві, так, і яны як-то себя паводзілі не вельмі як звычайна, так. Ну, добра, што тут так адбылося, што тут усё ж такі ёсць якісь-то людзі, якісь гатавалі ежу, а мы не так, што бадзяемся з гэтымі страннымі сямірэчамі. Адны ў гэтым усім лесе, так, яны тут у картышкі таксама накідвалі. Якая у нас ще зараз тасочка? Так, виглядає стильово. Мені здається, ну так. Стильовий перс. Так, там музяка гуляє. Нам треба третя кабінка, так, каб падчардзіць наш волкі-токі. Гэта трэці нумар 1. Зараз будем шукаць. Ой, тут на Ctrl і нават не пролазіш праз гэтыя ленты. Так, другі. Так, я пакуль выключу гэты. А дзе трэці? Може трэці там далёка ў лесе, як тут на мапе паглядзець. Адзін, другі, а трэці... Дзе трэці? Бачыце трэці? Я не бачу трэцяга. Можа трэці гэта там у... там, дзе мы шлі, гэта не трэці. Firewood. Не разумею. Можа Фред штось ведае? Патч-генератор кебл. Так мы же уже запатчили, не? Так, давайте по голову. Патч-генератор кебл, так мы же уже запатчили. Не разумела. Можа яшчэ Фред штось распавядзе. А дзе ён? Сышоў уже кудысьці. Граундкіпер. Так, это якийсь-то майкроскоп. Мы можем помывать. What the? Is that a hidden drawer? What the hell is this? Who keeps these in a hidden drawer? And all the symbols around. Who are you, Fred? Там якісь гэты фото, дзе якіх-то закрэсліла чалавек, так. І тут таксама. А які сімвал? Так сама Арбароса. Можа гэта сімвал Арбароса. Гэта змея, якая паядае сама сябе. А ты не задвинеш гэта, як было? Ці калі ты палісмен, ты можаш рабіць вопшукі і потым нічога не прыбіраць на месца. Так, што яшчэ можна тут паглядаць? Так, это для вышывання, а тут ось... Хто гэта? Хмячок. Займаецца спортом. Так, гэта я прайшоў праз дзверь. Ну, такая ось гульня.
Guest room luxury. Тут зачинено досюль. Так а где Фред? Только что был тазник. Где мне знайсці чарджер? Як з гэтым волкі-токі тут пазмагацца так? Под лестницей нічого нема? А я не могу присесть тут. Куди він зайшов? Ну, пойдемте тогда далее, не разумею. Misty Trail, Pumpkin Patch. Что такое Pumpkin Patch? Это field? Мы можем пройти поглядеть на тыкалки? Инспект. Somebody bailed mid-carve. Yikes. Somebody bailed mid-carve. Тут что-то... там... Нож мы не возьмем. Yikes. Somebody bailed mid-carve. Не хочем. Place rib pumpkin hears. Добре. Він тут тільки на гэтым, Можна тыквенный суп рабіць, і яшчэ з тыквы, мне даецца, кашу смачную можна рабіць. З тыквы можна таксама семкі сушыць. Вельмі смачна, так. Мы абышлі тут. У нас есть сякера. Ну, калі б мы павінны былі тут падчардзіць свой гэты walkie-talkie, нам бы тут спынілі. Я пастрым намагаюся пякельных братоў акрабатаў забіць у Сілксонгу. Такія паскудныя боссы. Добра, так. Братоў акрабатаў. Пякельныя. Я не памятаю ўжо пра пякельных братоў акрабатаў. Это не ты, якія у цытадэлі там завадныя? Пякельныя браты. А больше я не памятаю братоў. Так, ну можа атрымаецца. Сілксонгу галоўнае ўбраць прылады патрэбныя, тады ўсё будзе. Так. Хуткі шлях, хуткая десантура, ногі не паламалі, тут мы далей кудысьці прыйшлі. Не, тыя, што у сталёвых шаломах у лававай лакацыі. Зразумеў, гэта ў ніжняй якая. Зразумеў. Ну, Магільчик, а ты хоббіты як будзеш чытаць в Б2 ці які дох? Так, гэта пайшлі ўжо развагі, размовы пра чытанне. А мы тут што павінны зрабіць? Тут зачынена. Лістап. А где это на мапе? На мапе гэта... Не бачу тут. Scaled Cave. Добра. Living Fall. Водопад ёсць тут. Мы можем пройсці вакол, так? Или мне падаецца, што гэта так? Тут небачная сцяна. Вядома, добра, тады ідзем у адваротны бок, будем праходзіць. І тут пацукоў слышу. Можа не пацукоў, можа мышэй.
Так, ідзем праз вадапад зараз. Волки-токи не зачарджили. Так, червоне. Так, бадямся по лесе. Нам гэты закуток трэба ці не? Патч. Генератор кейбл. Можа прапатчыць генератор кейбл яшчэ раз трэба было вярнуцца. Ці гульня зламалась. Там быў яшчэ на мапе шлях, што мы можам выйсці зноў да лагера, калі абыдзем вадапад. Калі я не памыляюся. Так, сыходзім. Вот тут на сябе. Хоррор, што не ламаецца, недапрацаваны хоррор. Ну, можа быць і так. Ну, мне здаецца, распрацоўшчыкі яны такія, што у них няма рэсурсу на то, каб кожны закуточак прайсці, паглядзець. Але ж гэта не перашкаджае нам. Калі дзесьці штосьці багуе, ламаецца, гэта кажа пра то, што гульня жыве і дыхае. Так, мы павярнуліся. Ну, мы разумелі, што можна там прайсці яшчэ. Але мне да гэтага моманту цікава, дзе гэты нумар 3 кэбін. Як гэты анекдот з 4 свіннямі. Дзе запусцілі 3 свіні з нумером 1, 2 і 4. Alright, folks, I gotta say, sometimes the strangest things happen in the most ordinary places. And that brings me to the next part of the show. Weird stuff people believe. Tonight, we're talking about the best conspiracies. Now, I know some of y'all out there are nodding along like you know exactly what I'm talking about. Some folks think Ashwood Creek sits on top of a magnetic anomaly. You know, one of those weird places where compasses spin... Ну тут яшчэ і скрипт адпрацаваў, яшчэ Search Parties Cabins Key. Ну я у шоку зараз. Дзе? Попкорн яшчэ раскідалі, тут інспектор. Still smells like burnt sugar. Это для подлеткаў, так? А дзе мы бачылі тут гэты кабель, кейбл? Можа яшчэ раз падысці да яго? Запатчана ўжо, што вы мне ж... Нам далі ключ. Но на мапе нема третьего кабинки. Вот есть великий, есть два треугольничка. Тут трейл на просто у левой мапе. Фостер Кварі, гэта, наверное, здаецца, майншахты. І яшчэ такі ёсць вон ось у правым закуточку, можа туды вярнуцца трэба, ў гэты трэці кэбін. Але мне здаецца, гэта не тое, што патрэбна нам. А які там ключ? Інвентар. Search Parties Cabin Key. Search Parties можа ў другім ці ў першым былі. Давайте, можа, па ўсім яшчэ пагрукаемся. Можа там, дзе вось. Сядай.
Гэта звычайны хлопцаў. Elliot's tent. There you go, buddy. Так, ён ретурн Элен компас. Мы нашли Элет компас, і мы вярнулі яму компас, а замест взялі гэтыя запалкі. Але мне здаецца, што тут запалкі яны Luke's tent. не стакуюцца. Люкс тент. Штосьці яшчэ. Their stuff is still here. Кудысьці пайшлі гэтай сёрч-паці і нікаму не сказалі куды. Пашліце тады да другога гэтага. Нумар 2. Я ж цябе, здаецца, уже выключаў, не? Просто няма жаданню вяртацца. Може тут? А, ну гэта офіс. Може перабыл тут. Гэта офіс, мы тут уже былі. Так можем на вялікай мапе паглядзець. Вось адзін. Вось другі. Трэці, здаецца, вось гэты тогда, гэты трэці. Кэмп. Нам тады вяртацца трэба. Ну, я больш нічога мне не прыходзіць на думку, таму што больш такіх падобных гэтых значкоў я не бачу. Тады будзем зараз вяртацца, і мне здаецца, што той кемп, які тут ёсць, ён адчынены. Калі не, тады не. Ну, тады пабеглі тады да таго кемпу. Ключы гэта не патрэбны нам? Не, ну тады вяртаемся. Працуе логіка ў чаце. І не ў чаце, так. Брикс. І чардж у трэцях же, там у трэцім пакойчыку. Так, нам трэба ісці заўсёды наперад. Логіка сацыяльны канструкт. Ну. О, гэта... Як па-беларуску гэта будзе? Дуванчык. Я веду па-расейску, а як будзе па-беларуску? Здаецца, там прыгожае слово. Хто ведае, в чаце напішыце. О, дзьмухавец, так. Мухавец. Дякуй. Так. Нам праз мост. Водичка. Далей. Наперад. Чи наперад? Паўзем до нашага гэтага кэмпу нумар 3. Ну, мне здаецца, што sometimes хочется такого вось пагуляць, калі ёсць гэта гісторыя таямнічая, нават ці гэты кураныя дзеянні неабаснаваныя. І тут можа будзе заблакавана, не? Тут заблокавана, а як нам туди абысці? Треба буде абысці цалкам.
добра. Уже не памятаю, как тут выйсці. Расстрел, які ідзе улева. Не, тут водопад. Десьці Мішута. Ну, далёка бегчы. Будзе вельмі смешна, калі нам ўсё ж такі трэба было ісці наперад, а не назад. Бо час трывае шмат. А зноў выраслі гэтыя кусты, можа быць, і это добры знак. Так, трэба будзе абысці. Прайсці праз раку. Праз кейф. Тое ж самае гэтыя мэты. Дайце паглядзець на гэты кэмп. Можа я ўжо там быў і зараз такі, кэмп нумар 3. Обыходим, рухаемся. Вось гэта кэмп. Номер 3. Не, ну гэта пост-сервис чат, а дзе кэмп? Не, ну гэта бред. Не нас правялі назад, каб нам сказаць, што тут няма ніякага будынку. Но я памятаю, што будынку акрамя шэду-то няма. Ой, так. Можа гэта не гэты... можа шалашык гэта не кэмп. Ну, шалашык, можа гэта дакладна не той знак, які я паглядзеў.
не падказалі, то што гэта там, дзе можна адпачыць, а можа там, дзе хаткі, вось тады трэба было глядзець. А на хатках там 4 будынкі, і першы быў офіс, я можа не заўважыў, і 2 з них я бачу дакладна, а вось трэцяга я не бачыў, а трэці там, дзе быў вогнішча. Ну вось зараз будзем бяжаць зноў адваротны бок. Я ж не так і разумею. Все, я зразумеў усё. Не трэба было нам сюды ісці, нам трэба было захавацца да... Ну мы так не зможам, да, прайсці, потому што тут дрэва павалена. Добра. Ну всё. Доўгі шлях назад. Музяка ёсць здесь тут? Не про скейт я памятаю. Так, послухали и хопить. Так, вниз. Я тут был? А, не памятаю. А, не, я был. Праводзіў гэта наша investigation. Так, де далей? Ой, не той бок пайшоў, што? Бабёр завёў не той закіточак. Цяжка, нават з мапай цяжкавата. Ось тут? Так. Все, тоді крочим. Колькі тут не хожу, все равно кожным часам все новые месцы знаходжу.
Только спускаемся. Бежим. Так, снова я не той бок пайшоў. Ой, як сапраўдну лесе заблукаеш, тут і сляпое кацяня. Так. Вось тут не. Вось праз мост. І зараз наперад. На які перад, раз там скала вялікая. Так, амаль што падышлі к этому кэмпу. К этой турбазе. Вось, і зараз трэба ўсё ж такі глядзець уважліва, тому што я не аднаго будынку так і не знайшоў. Офіс я бачыў на мапе. А, можа вось там здалёк. Это другі кэмп, а вось тот, мне здаецца, дзе я ўвогуле не заўважыў. Так, вось, нумар 3. Што нам і трэба. Alliot Lair Search Party Base of Operations Volunteers here. У нас есть ключ. Так, мерзотно ее напишите. Play logs можно прогулять. Все равно тут темно так. То есть ел и спал у одной месцы. Ще маленькие гэты, где можно было подшить, что мы тут можем знайсці. А вось и что это? Рация якась. Putback. А вось charger, так? Device has no power. А где нам знайсці до power? О, тут ёсць якаясь там мапа цікавая яшчэ. No signal here. З пытальничком. Search area. Дзе яны ўжо бывалі, дзе яны знаходжылі. Тут, наверное, здаецца ўваход. No, north their entrance. Скот кэмпы значаны. Search area тут чамусьці номер 2 search area, номер 3 і search area S1. Это Southbound, хто будзе шукаць. А мы павінны будзем ісці, мне здаецца, у гэтай вось там, дзе адзначана. Кружочкам чырвоным. На search area яны прайшлі, тут нічога не знайшлі. А гэта на што падобна? На якое месца? Дзе гэта? Не могу супоставить с мапой. Хотя зеленые, те белые.
Незразумела. Незразумела, што тут можна паглядзець. А можа унізе? Да не. Не бачу. На што гэта падобна? Добра, можа пакуль не будзем фокусавацца на гэтым. Incident report sheet, operation search for Elliot Lair, trail, rainstorm, weather condition, while description, while accident, misty trail, approximately 200 метров west of old supply, cache noted fresh footprints, print depth inconsistent. Ну, гэта misty trail, гэта дакладна вось тут быў misty trail. Дзе ён? Тут не пазначана? Чаму? На месте трейл это вось тут, в этом райончику. Split with team westbound. Добре. Так, машинка Deflox. А нема електричності, так? Чомусь нема електричності. Patch generator of cable. Якийсь так само хтось тепер взломав, так? Тут есть електричність. Що ви мені кажете? No power. Чому? Ой. Device has no power. Не розумію. Електричність есть, а паура нема. Де логіка? Some of them had to rough it out here. Хтось типу спав на твердій землі, гэта так. Може радіо гэта використовувати треба? Ні. They were covering Sector 4 tonight. Then they went to the camp. And then... where? Ну, ось сюди, ні. А електричність знову зникла. Нелогічні речі відбуваються, тому що ми починили електричність і знову електричності нема. Однак там есть Tonight we're talking about the best conspiracies. світло. Now, I know some of y'all out there are nodding along like you know exactly what I'm talking about. Some А Фред запалив, ну у нього так само є світло. you know, those weird places where Что compasses spin out відбувається? of control and radios get all messed up. Now that sounds fun until you realize, well, you can't find your own way home. Others say it's something much more ominous. Зламав гульню. They talk about shadows in the woods, or even light dancing in the sky late at night. Тебе я вже включав. Food's half eaten. They must have left in a hurry.
still full. Didn't stick around for a О, тут є refill. ще є. Let's meet after dinner. Bill came so many times, but this time... ну это мы читали. Добре, нам далі ключ до гэтага кемпу. Зручнасці нема. Подзарадзіць себе таксама мы не можам. Што яшчэ? Дзе логіка? Трэба электрычнасць. Дзе яе ўзяць? Знайсці яшчэ трэба генератор якісь. Ну пойдёмте тады да офісу, можа. Пора уже гулять. Тусь адчынена. Тут все добра працую. Батарея dead. На мапі бачиш generator cable. Який generator? Який cable? Ведаеце што, давайте можа захаваемся. Я выйду у меню. Раблю continue. Alright, folks. I gotta say, some Што у нас patch generator cable, добра. Ну пойдём тады обойдем. Ну ён же запатчаны, ну. Я выключу святло. Якімсь-то чынам, калі клікаеш на Е, не паліць святло. Што гэта такое? Гэта... І нават не было ніякай падказкі, што... То бишь я якімсь-то чынам взяў і святло прыбраў. І што, зараз ты працуеш? О, магія. Што гэта? Search party. Так, ну гэта я зразумеў. Stop charge. Все, працую, не? Батарея is dead. Клади. Base, this is Carter. Negative on sighting in section WH. Fog's rolling in. Visibility shit. Keep everyone in pairs, please. I don't want another goddamn search party for this search party. We've got what looks like small footprints up above the quarry. Could be him. Maybe he doubled back. I'll check the lower path alone, just in case. I know the protocol, Carter. I'll keep the line open. No luck here. Anyone got anything near the lake? Sentinel speak is cleared. Wait, did you hear that? Cut the chatter unless it's relevant. I know you are. Don't trust the silence. After your name. E-T-H-A-N. Мистика. Не доверяй тишине, так? This is Ethan. Robert, do you copy? Over. I repeat, this is Ethan. Over. Jesus. You went darkened me for hours. I was ready to send a damn chopper. Walkie died back at the Stone Circle. Where are you now?
Blackwood Camp. You grouped up with the search party? No, they're gone. Gone? They must have pursued a lead. They're not here. Fuck. What else happened? Midnight, 10 minutes later. Tell me you fought a monster, or whatever, with a radio. I know how it sounds. No, you don't. Sounds like you're slipping again. I'm not drinking. Not on duty. Not anymore. Really? Ну і мы распавялі так за гэтыя 10 хвілін, што адбылося нашаму напарніку гэтаму Робу, мне здаецца. The picnic spot. Yes, really. Doesn't matter. It's the same pattern, man. You zone out, vanish. You chase things that aren't there. Then you're backhammered. It's the same shit. That was years ago. You said you wouldn't bring it up. Yeah? Well, maybe I should have. Так, і штосьці там адбылося яшчэ год таму. You think I'm making this up? That I just zoned out and came up with all of this? You gotta be fucking kidding me. It's just pattern recognition. You were talking about voices and shit. Sounded like a total lunatic. And you didn't believe me. Just like now. I did believe something happened, but you were a wreck, man. And I didn't want to add fuel to that fire. What does that mean? Well, you know, we had people missing. Feds out there. You knew what the feds were doing. Not all of it. Just enough. But now you know too. Why didn't you tell me, Rob? Well, first of all, it's a government secret. I wasn't even supposed to know. And also, I didn't think you could take it. I was trying to protect you. Your career would be over. We wouldn't be talking now. So, what now? Well, you're in the middle of it. Tell me what you think. Harvey's behind this. Friend knows something. Search party found something. Something missing. Так это шмат I think чого. Fred knows more than he lets on. You mean Fred, the old groundkeeper? Ethan. Listen, who keeps a cabinet with a hidden shelf in their room? With a weird-looking group of guys in suits, with symbols around it. Christ, I mean, he was there for pretty much anything. Exactly. You think he might be involved with Elliot? Rob? Ethan, do you see it? What? Stop fucking playing with me, Robert. Shut the fuck up and tell me if you see that too. See what? Go outside. Oh, The fuck? I see it. So there's a huge fucking light beam in the sky, right? It's not just me. You see it from the station? Right, it lit up the whole town. It's just past the camp. Looks like Misty Trail. They mentioned this in the report, right? The one in a tent? Civilians mentioned a light. Site deemed unstable. You believe me now? There's some real fucked up shit happening here. I don't even know anymore, but there is a light beam in the sky. So it's safe to say you're not imagining this one. You know what? I'm done just sitting on my ass. I don't know what the hell's going on, but this thing, it's not natural. So, what now? Make some calls, get whoever I can. I'm coming to the park myself. You sure? We're gonna face whatever this is. You're not doing it alone. так, тут shit happens, штосьці мы тут бачым якийсь свет. Так, зноў трэба паглядзець на мапу, каб не заблукаць. Праз Misty Trail пойдем, мне здаецца, тады направо. Ну, гэта Aliens, мне здаецца, што гэта Aliens. Зрабілі контакт з першым чалавекам на зямлі, і зараз мы якімсьці чынам мы дойдзем увогуле туды.
Опана. Що, бар'єр? I found some kind of a thing here. Well, what does that mean? Some kind of an air disturbance. It won't let me pass. Slade, I was given your phone number by... No, sir, this is a real emergency. We got a light beam in the sky. Yes, I know how that sounds. No, I'm sure the FBI will be in on this case soon, but I need assistance in it now. Sir? Що, обиходить треба. You on your way to the damn light? I am. This thing's in the way. Well, you gotta find a way to get past it. Так. Вядома, туди аби ісці праз Фостер Куорі, так? Ісці треба. Так, тут є ще якесь місце таємниче. Пикетап, что это? Металл бракет. Что это за металл бракет? Треба еще панки. Все? Так, якісь таємничі речі відбуваються. Тут що ми знайдемо? Інспект. I'm in the ranger tower. Like up at the abandoned one? Doesn't seem abandoned to me. Someone's been using it. There's stuff inside. Harvey's left his badge here. Wait, really? So he's using it, but what for? Що там Харві, так? Харві Уотерс. Це той, хто хотів нас забити. Так, Put Manual Boom, Рефлектор. Не працює антенна. Ті ягні. Ті щось ті ягні. Так, щось ще є тут. О. It's been 10 years, I swear I hear you something, swap, there is nothing new. Так, это было 10 годов, я клянусь, я слышал что-то. Swamp Area, нічого нового, які є shoes, wash it up again. Є footstep, так? Були знайдені. Dead Silence нічого не знайшов, Tower Radio is pick up static loops. Так, слышав якісь паттерни. Sound Music. Test Spicy. Это дневник? Эксперимент ноутбук. Ну вот на тесте 4 мне что-то я якусь музыку зловил. І узмацнив за допомогою Car Battery. Так. Ми можемо розповісти щось. What the? Was that someone's voice? Got a notebook. Pretty detailed. Someone was
experimenting with radio tech, signal theory, frequencies, antenna setups, all handwritten. Looks like it. He was trying to reach someone. 10 years back. Dozens of pages, trial and error. There's mention of the light. You see that? Do you copy? This is Officer Collins, Ashwood Creek PD. Hello? Radio check. Radio check. The radio base just turned on. I'm getting something. It sounds like someone's trying to talk to me. That's odd. Base radio should be active. I can't make out what they're saying. Check the antenna. If it's out of alignment, that might explain the distortion. Вона не працює. А що так моцно ти б'єш по ушах? А, Fix Base, Support Burn, Metal Bracket. Так у меня все есть, не? Add Signal, Signal Booster. А где я тебе его возьму? Signal Booster. Может здесь и внизе есть? Ой, було б добре прибрати гэты гук. Ну можа гэта не ў гэтым месцы трэба было бустер знайсці. Что там было? Так, и Notes, Federal Report, Postcard, Drawing. Hey, still out there. I saw him last winter, same place of no, it was him. Гості он бачив. А де я пропустив гэта бустер? Може обійсти тады? А, далі тут не пройсти. Може в гэтым ці ж таки у кабіні ёсць яшчэ штось? Да не. Ну зараз будем гэтую одну гэтую рэч шукаць паўгадзіны. Так, а куды нам мы можем пройсці яшчэ? Можем пройсці, куды мы жадалі пройсці. Не, а як тут тады? Улева зараз, улева. Там здесь можно спуститься вниз. Ось тут. Угу. Калі там патрэбна сыграць гэты з радыо, тады нам не дадуць шляху прайсці далей, не?
А, тут зачинено. Трейл-то заблокованный. Мы можем подняться тут праз каменчики. Здаецца, што не. Куды трэба шукаць гэты бустер? Я можа прапановам тады на гэтым скончыць сёння, і тады ўжо заўтра можа паглядзім увечары, працягнем гэтай таямнічай тайны, тому што ўжо даволі, здаецца, пазнавата. Пашукаем тады бустер і знойдзем тады, атрымаем гэты радыёсігнал. Дзякуй, што былі тады, я зараз захаваю гульню і паглядзім тады заўтра, працягнем гэтую гісторыю таямнічую з гэтым элітам і гэтым святлом. Той, хто яшчэ не лажыўся адпачываць, тады на браныч, і тады пабачымся заўтра. Хто будзе на стрымах. Всім тады пока.